Всем прывітанне, мяне зовут Татьяна Демчук, і гэта мікравыпуск падкаста «Праца Ваца». Я называю такія мікравыпускі «Праца роздумы», таму што сапраўды я тут разважаю пра розныя працоўныя і непрацоўныя аспекты і ўвогуле, што ўплывае на наша стаўленне да працы і на нашы з ёй адносіны. І сёння у мяне роздумы пра тое, чым апасна работа менеджерам. Я сама менеджерка, я вельмі шмат працую з менеджерамі, я дружу з менеджерамі, я жыву з менеджерам, і я дакладна бачу розныя моманты, якія суправаджаюць працу менеджерам, але сёння я хачу засяродзіць сваю ўвагу на такім аспекце, як параноя. І пра што я сёння хачу расказаць. Не пра псіхічнае захворванне, вот это параноідальны разлад асабістасці. Не. Калі пра гэта вельмі хочацца пачытаць, можна залезці ў нейкія класіфікатары тыпу DSM-5, да, класіфікатары псіхічных розладаў. Але сёння я хачу хутчэй паразважаць пра развіццё параноідальнага характару чалавека, пра такое ўзмацненне параноі як спосабу жыцця. Прычым тут увогуле менеджеры? Ад менеджера часта патрабуецца, ну, чаму часта? Асноўная такая гісторыя менеджера — гэта павелічэнне адказнасці. І чым вышэйшы ранг гэтага менеджера, тым гэтай адказнасці больш. Што яшчэ суправаджае менеджера? Гэта пэўная трывога выбара, да? То бок выбараў прыходзіцца рабіць нашмат больш, чым у тым моманце, калі ты не менеджер. Таксама гэта можа быць пэўнае агрэсіўнае асяроддзе. Калі мы кажам пра бізнес, які сапраўды будуецца, ці жыве, ці выжывае ў агрэсіўным асяроддзі. Што я тут маю на ўвазе? Напрыклад, калі ў краіне ідзе вайна, ці краіна з'яўляецца суагрэсарам у вайне, напрыклад, як Беларусь, і краіны пад санкцыямі, і ўсё гэта сапраўды стварае досыць такое агрэсіўнае асяроддзе. Прыкмет агрэсіўнасці можа нашмат быць больш, я хацела такі больш яскравы тут прывесці. І ўсё гэта сапраўды яно пачынае ўзмацняць унутранага параноіка. Чаму я тут кажу пра ўнутранага параноіка? Згодна з класіфікацыямі і ўвогуле такімі філасофіяй і псіхааналітычнай, і на якое папіраецца ў пэўнай ступені гештальт-падыход, гэтыя характарологія ёсць ва ўсіх нас, да, то бок у кожным з нас жыве нейкі параноік, просто ў нейкі момант жыцця, ну, ён пачынае неяк абвастрацца. Так вот, у менеджераў у пэўным агрэсіўным асяроддзі з павышанай стомленасцю, павышанай трывогай, пасля пэўных нейкіх траўматычных зменаў для бізнеса, напрыклад, там распад кампаніі ці нейкая, не ведаю, нішто зараз так у галаву не прыходзіць, але разам з тым, я спадзяюся, трошкі зразумела, пра што я кажу. Гэта сапраўды можа ўплываць на вось гэтае абвастрэнне. І як гэта ўвогуле ўвасабляецца ў жыцці? Вы можаце чуць ці самі прамаўляць такія фразы, ўвогуле думаць наступным чынам, што ўсе яны зліваюць дадзеныя на канкурэнта. Ці, напрыклад, калі вы суразмовіце людзей, вы можаце адразу проста фокусавацца толькі на тым, у чым вас падманваюць. І гэта не ёсць дрэнна, але тут такая тонкая мяжа, дзе становіцца такі асноўны фокус. Ці, напрыклад, можа развівацца такая думка, як мяне падсіжваюць, мяне ўсе падманваюць і гэтак далей. І пра што тут крычыць гэты чалавек? Пра тое, што паўсюль пагроза і паўсюль небяспека. Я тут адзін, і мне трэба неяк абараняцца і выжываць. У гэтым усім самае, можа быць, нават сумнае ці такое парадаксальнае, што вот этот нейкі кавалак параноі, ён можа аказацца зусім не паранояй. Гэта, напрыклад, калі я думаю, што ўся каманда супраць мяне, і потым я бачу нейкія аб'ектыўныя фактары, што хтосьці з гэтай каманды сапраўды штосьці робіць супраць мяне. І тады я проста атрымліваю пацверджанне таго, што я-то права. І мая параноя парадаксальным чынам пачынае яшчэ больш узмацняцца. І гэта становіцца вельмі такое жыццё, ну, сапраўды балючае. І ў мяне тут вельмі шмат спачування і да самого чалавека, які заразіўся гэтай паранояй, да, і да людзей, якія яго атачаюць, да людзей, якія працуюць у камандзе. Калі я сказала пра заразіцца паранояй, сапраўды яна вельмі заразная. Я думаю, тут можна проста трошкі так пра свой досвед успомніць. Калі вы падсаджваліся на такую параною, я думаю, што ўзгадаеце пару эпізодаў жыцця. Перад тым, як перайдзем да таго, што з гэтым увогуле рабіць і як сябе ў гэтым усім падтрымліваць, я хачу трошачкі расказаць пра тое, як гэта ўладкавана. Пачаць хачу з таго, што асноўны рухавік параноі — гэта механізм праекцыі. Давайте ўспомнім, што такое праекцыя. Гэта калі я бачу ў вас тое, што не хачу бачыць у сабе.
ці ўнутранае пераносіцца на знешняе. То бок, напрыклад, я прыходжу да мужа і кажу: ты на мяне злуешся, ты злы, ты на мяне злуешься, ты мяне не любіш. І тут муж можа такі сказаць, што в смысле я цябе не люблю, я цябе люблю, я не злуюся. І тут сапраўды можа быць спрацаваць такі механізм праекцыі, таму што ва ўнутраным свеце, калі гэта прыклад мужа і жонкі, да, у жонкі можа адбывацца, ён можа быць такім насычаным пэўнай агрэсіяй, пэўнай злобай, проста не ўсвядомліваючы гэта пра сябе, псіхіка пачынае пераносіць гэта на штосьці звонку. Так вот, калі я лічу, што ўсе навокал сталі дрэнна працаваць, сталі нейкія не такія, нейкія падазорныя, нейкія штосьці з імі ўсімі не так, я вельмі вельмі раю, не хацела я раіць, але ўсё роўна звярнуць увагу, а што адбываецца ў гэты момант са мной. І першая такая парада сапраўды для самападтрымкі, калі вы адчуваеце, што штосьці адбываецца такое паранаідальнае ў вашым жыцці, гэта паспрабаваць усвядоміць і вярнуць сабе свае пачуцці. Калі падаецца, што ўсе навокал агрэсіўныя, што ў гэты момант з тваёй агрэсіяй? На каго ты злуешся? Можа быць, гэта нейкая колькасць людзей. Калі падаецца, што каманда развальваецца, як я зараз сябе адчуваю ў гэтай камандзе? Мне тут бяспечна ці небяспечна? Што я адчуваю? І чаго ў гэтым усім хочацца мне? Можа, мне сапраўды проста трэба адпачнуць? Ну, самае простае. Бывае сапраўды самае простае і з'яўляецца самай такой какой-то слушнай стратэгіяй, да, то бок можа проста сапраўды трэба адпачнуць і потым людзі не такія агрэсіўныя будуць падавацца. Так вот, што я хочу сказаць яшчэ на гэты конт. Паміж паранояй і аб'ектыўнай рэчаіснасцю сапраўды вельмі тонкая мяжа, як і тонкая мяжа паміж праекцыяй і непраекцыяй, да, то бок, а можа сапраўды хтосьці злуецца, да, можа злуюся я сама, можа мы разам злуемся. Таму тут бывае так, што параноя, вот эта вот мяжа яна сціраецца і фрагментарна зліваецца ў адное. Гэта як той прыклад, што сапраўды хтосьці можа быць супраць мяне, але гэта не значыць, што ўсе супраць мяне. І сапраўды вось гэты стан паранаідальны, ён вельмі часта вельмі падобны на дрыгву, на такую дрыгву, которая засасвае, засасвае, засасвае. І будьце, калі ласка, акуратнымі з тым, калі вы трапляеце вось гэтае яшчэ і кола параноі. Калі вы заўважаеце, што ваш менеджер ці вашы нейкія калегі пачынаюць параноіць, вы гэта прям, ну, вам падаецца, калі падаецца, звычайна гэта не падаецца, паспрабуйце больш засяроджваць увагу не на тым, што там усе астатнія, а на тым, што адбываецца з вамі. Дзякуй вялікі за праслухоўванне.